У Гомелі сьогодні у період з 4 до 8 годин зарегістровано більш за 20 дорожно-транспортних здаренняў, у яких автомобілі отримали механічныя пашкоджанні. Гэта обумовлено начным паніжэннем температуры і з'яўленнем галаледзіцы. Супрацоўнікі ДАІ разам з камунальнымі і дорожнымі службамі зараз прымаюць усе магчымыя меры па ліквідацыі прычын, якія садзейнічаюць учыненню ДТЗ ў зімовых умовах. Увесь асабісты состав арыентаваны на аказанне дапамогі ўдзельнікам дорожнага руху. Инспекторы закликают всех быть особливо уважливыми, а так само оповедомлять об наибольш небеспешных участках дорог по номеру 102 альбо 68 44 44 у оперативно-дежурную службу ДАИ.